Прывітанне, сябры, мы ў Базелі, у культурнай сталіцы Швейцарыі. Трошкі пагуляем па горадзе, пакажам вам самае цікавае, а таксама сходзім на футбол, на мясцовы футбольны клуб Базель. Перададзім усю атмасферу, не пераключайцеся, павінна быць цікава. Гістарычны цэнтр Базеля – гэта дамы з гісторыяй, старыя каменныя вуліцы і вузкія завулкі, па якім так прыемна фланіраваць. Спакойна шпацыруеш, гуляеш і раптам выходзіш да Рэйну. Рэйн дзеле горад папалам, тут бачна вось адсюль некалькі мастоў. Вось там самы стары мост 13 стагоддзя, але тут ёсць больш цікавая гісторыя, звязаная з гэтай рэчкаю, бо тут даволі моцная плынь і людзі пасля працы летам прыходзяць сюды, бяруць свае рэчы, складаюць у такія воданепраніцальныя мяшкі і сплаўляюцца па Рэйну, плывуць. На жаль, зараз мы гэта не ўбачым, але нам пацвердзілі мясцовых, хто тут жыве, што сапраўды гэта адбываецца, і гэта, я лічу, вельмі крута. Базельскі сабор – адзін з найгалоўнейшых краявідаў царква, нечакана для еўрапейскіх гарадоў. Сабор велічны, асабліва ўнутры. Яго будаўніцтва скончылася ў 1500 годзе. Таксама побач з саборам ёсць цікавы дворык, дзе можна прайсціся па старой алеі гонару і пры жаданні падумаць аб вечным. А вось такую скульптуру можна ўбачыць непасрэдна ў царкве пасярод всіх тут магіляў. Выглядае суперскі і, напэўна, таксама гэта ўсё адсылае да сельскай гаспадаркі Швейцарыі, а тут яна вельмі развітая, вельмі абараняецца, амаль няма імпарту сельскагаспадарчай прадукцыі, і, магчыма, вось гэтыя грушы ды яблыкі, якія тут ляжаць, таксама мясцовыя. Базель – гэта важны цэнтр фармацэўтычнай прамысловасці, і тут знаходзіцца штаб-кватэры двух вялікіх фармацэўтычных кампаній – Раше і Навартис. Вось, напрыклад, гэта будынак кампаніі Раше, такі вялізны комплекс. Вось яшчэ адна адметнасць Базеля. Ратуша Базеля звонку выглядае вельмі прыгожа, але знутры гэта топ. Значит, тут нейкія такія сцены пафарбаваныя, выглядае гэта вельмі стылёва, там нейкая скульптура стаіць. Класна і вельмі аўтэнтычна. Мясцовая браварня ў Базелі. Вось некалі тут знаходзілася, называецца Фельдшлосхен. Роўна так жа, як называецца браварня ў Дрэздане. І зразумела, што тут застаўся толькі буйны рэстаран, і сама браварня ўжо прыехала за межы Базеля, але гістарычны будынак усё ж такі яшчэ ёсць. Рубрика «Падпіўны сомелье» пераходзіць у YouTube. Сёння дэгустую базельскае піва, мясцовае, сваранае менавіта тут. Канкрэтна не тут, дзе я сяджу, але тут у Базелі. Значыць, піва пшэнічнае, этикетка класная. На смак, як пшэнічнае піва, але тут няма вот той кіслінкі. Ёсць саладкаваты паслясмак, в прынцыпе, саладкаватае, смачнае, насычанае пшэнічнае піва, але каштуе яно, конечно, не як нямецкае піва, але гэта Швейцарія, таму як ёсць, так ёсць. Вось, піва 5 алівары з 5. Калі у вас ёсць квіток на футбольны матч, то вы можете ехаць на транспарце бясплатна. Разовый квіток каштуе 5 франкаў. Білет на футбол каштуе 50 франкаў. Па дарозе на стадыён раскажу трошачкі вось пра гэты будынак, які у мяне за спіною. Гэта рэзідэнцыі для састарэлых. Аренда на месяц кватэры на 1,5 пакоя каштуе, у сярэднім 5000 франкаў.
Ну, там, конечно ж, включены некие паслугі, але гэта 5000 франкаў, 5500 евро. Вот такая вось, да, Швейцария, вось такі во Базель, але гэтай рэзідэнцыя знаходзіцца непасрэдна перад стадыёнам, і ў некаторых кватэрах можна нават паглядзець футбол. Напэўна, класна мець такую старасць, калі ты заўзятар FC Базель. Падрыхтоўка да матча у швейцарскіх заўзятараў не так, каб дуже адрознівалася ад класічнай. Людзі тут вось збіраюцца побач са стадыёнам, п'юць піва, можно набыць сосиски, ну, классика. И пиво. Пиво мясцовое, швейцарское, Фельдшлоскен. Классное пиво. У краме вот такая вот бляшанка каштуе 2 франки. И пиво мне сподобалося, бо оно не такое, как бы не классичный пилснер, такий чешский або німецкий. Вельми насыченное, смачное пиво. Хай будзе таксама 5 оливарей з 5. Дагляд і ўваход на матч заняў 1 хвіліну, нават меней. Да пачатку матча яшчэ 30 хвілін, ужо людзі падцягваюцца. Вось там фан-сектар Базеля. Mit Nummer 10 im FCB, Chetan. Und Captain mit dem 31, Dominik. Некалькі цікавых фактаў пра футбольны клуб Базель. Значыць, стадыён умяшчае 38 000 заўзятараў. Базель быў заснаваны ў 1893 годзе. Колеры клуба сіне-чырвоныя, бо некалі заснавальнікі Базеля натхняліся Барселонай, і таму перанялі гэтыя колеры, і нават эмблема клуба вельмі падобная да клуба Барселона. У Базелі гулялі шмат вядомых футбалістаў зборнай Швейцарыі, у прыватнасці Шэдран Шакірі, які зараз будзе гуляць на полі, ён зараз гуляе ў Базелі, а таксама Мохамед Салах некалі гуляў у футбольным клубе Базель. Што кідаецца тут у вочы, на футболе вельмі шмат дзяцей розных узростаў, і гэта сапраўды сямейнае мерапрыемства. Ну файна ж! Шакири забивает за Базель. Chetan. Neuer Spielstand, FC Basel. Servet. Яшчэ одна крутая штука, гэта месцы для людзей на вазочках. Вось тут уся трыбуна мае спецыяльнае месцы. Блин, ну класна, калі ты можаш вось так вот прыйсці або прыехаць на футбол, паглядзець. Ну гэта топ, гэта сапраўды крута. Па шчырасці сказаць, стадыён не запоўнены на 100%. Ёсць вольныя месцы. Я падняўся на самы верхні ярус, і тут, ну, добра, калі чвэрць гэтага яруса запоўненая. Таксама бачна, што цэнтральная трыбуна даволі свабодная. Прыкладна так выглядае футбол у Базелі. Вось там кубка заўзятараў Сервета, ну і не ведаю, колькі там, пару сотен чалавек прыехала сёння ў нядзелю на футбол.
будем бить 1-1. А ми що, апошня хвилина такого матча? Ну, зараз все вирішиться. 90-я хвилина матча. Шакірі б'є. І тут уже залишається пару хвилин, Базель повинен вигравати. Scherbanz! Neuer Spielstand, FC Basel. Servet. FC Basel. Servet. Explizit wird präsentiert. Хет-трик Шакірі. Базель перемагає. Дякую, що заглядали этот выпуск до конца. Подписывайтесь на канал, ставьте подобайку к этому видео. С вами были авантюристы с Базеля. До новых выпусков. До побачення. Infos, wie sie